З'явіўся. Петьку хлебом не корми, дай ему что? Трошки сальца. У гэтым конкурсе можна падзарабіць добра. А колькі можна? Як банк. Я крыху прысяду, каб абое былі рабое. Ён у вадзе ходзіць. Воўкі, калі выюць. Гэта на лето. Ну цішна водокаткацца. Люди. Сінонімы – словы аднолькавыя па сэнсе, але розныя па гучанні і напісанні. Амонімы, наадварот, пішуцца і вымаўляюцца аднолькава, а вось абазначаюць рознае, толькі так і не інакш. У эфіры інтэлектуальна-забаўляльная праграма «Сваімі словамі». Я Алена Трацэнка, і мы пачынаем. Сёння правяраць на трываласць свае веды па мове і літаратуры, а таксама выпрабоўваюць сваю рашучасць і вытрымку будуць Пятро і Марыя, Алена і Наталя. Пятро, слова вам. Петро Цалка, дырэктар Веткаўскага музея старабранніцтва беларускіх традыцый імя Фёдора Рыгоровича Шклярова. Такая даўгая, але вельмі ёмкая назва установы, якая адразу кажа ўсё, чым мы займаемся. Нарадзіўся я на Гомельшчыне, на самым цэнтры Палесе, гэта Лельчыцкі раён, вёска Сіманічы. Фармірую прастору вакол сябе традыцыйнай культуры, сяброў, которые займаюцца гэтым. Аднадумцаў, іншымі словамі. Я працую у сферы культуры. Я калісь закончыла коледж мастацтваў імя Сакалоўскага і трапіла работаць у ветку у сферу культуры. Потым скончыла дзяржаўны універсітэт культуры і мастацтваў, а потым праз шмат гадоў паспяхова скончыла тэхнічны гомельскі універсітэт імя Сухога. Дзяўчына, якая ўвесь час вучыцца, дзякуй вам за вашы веды, за ваше імкненне да ведаў. Апладысменты, вядома. Алена, мы вас вітаем. Я Алена Ведь, супрацоўніца Гомельскай абласной універсальнай бібліятэкі імя Леніна. Я там працую ў самым цікавым аддзеле, на мой погляд. Што гэта за аддзел такі? Гэта аддзел кнігасховішча. Фонд абласной бібліятэкі больш мільёна асобнікаў. А ў нашым аддзеле канкрэтна знаходіцца не меней, чым 500 000. То есть мы сэрца бібліятэкі. Без нас бібліятэка існаваць не можа. Зацікавілі, Алена, дзякуй. Наталья, вам слова. Меня зовут Наталья Кадетова. Я народилася не ў Беларусі. Мае бацькі, тата ў мяне з Москвы, мама у мяне з Киева. Як павага да месца, дзе я жыву і доўга жыву, я стала вывучаць і мову, і традыцыйныя спевы, і традыцыйныя танцы, і традыцыйную культуру, і традыцыйныя рамёствы. Наталья, гэтыя апладысменты з павагай вам. Дзякуй. Дзякуй. Шаноўныя удзельнікі, за ходам нашай гульні будзе сачыць назіральнік, мовавед, пісьменнік Святаслаў Крупенька. Яго парады дапамогуць нам сваімі словамі валодаць больш дасканала. Шановные удзельнікі, сардэчна вітаю вас сёння на нашай гульні-віктарыне сваімі словамі. І вам шанаванне, дарагія нашы тэлегледачы. Гульцам зычу трапных адказаў і трошачкі удачы. Думайце па-свойму, па-свойму кажыце, родным словам даражыце. І памятайце, у кожнай маёй кішэньцы ёсць балы ў пажменьцы. Той, хто здольны эксперта здзівіць, тыя балы сабе зможа ўхапіць у канцы нашай праграмы. Так што старайцеся. Гуляем? Як кажуць беларусы, адна галава добрая, дзве лепей. Удваіх лягчэй дамовіцца і прыйсці да адзінай высновы. Не бойцеся даваць адказы. Вось такі мілагучны сігнал дапаможа вам зразумець, што вы на правільным шляху. Памылковы варыянт будзе пазначаны інакш. Каб паспяхова справіцца з першым заданнем, трэба ведаць яго умовы. Давайце з імі пазнаёмімся. Каманды падбіраюць да пэўнага слова сваё, каб атрымалася словазлучэнне ці аснова сказа. Падае сігнал каманда, якая першай здагадалася. За кожны правільны адказ 10 балаў. Першы назоўнік гук. І першымі былі Пятро і Марыя, калі ласка. Моцны гук.
Гэта правільны адказ. Вы чуеце, гук можа быць і моцным, як сказаў Пятро, і высокім, і адрывістым. Апладысменты, вядома. Наступнае слова паводзіны. І зноў Пятро і Марыя. Паводзіны могуць добрыя, дрэнныя, але ў традыцыі заўжды казалі прыгожыя паводзіны, бо ў традыцыі все вымяралася ступенню прыгажосці. Наступны назоўнік боль. І зноў Пятро і Марыя. Горкі боль. І такое можа быць, сапраўды, вельмі правільна. Марыя вызначыла род гэтага назоўніка ў беларускай мове. Слова боль мужчынскага роду. Апладысменты вам. Наступнае слова будоўля. І зноў Марыя і Пятро не паспяваюць дзяўчаты. Будоўля, якая яна? Хуткая, доўгатэрміновая, цяжкая, шматзатратная. Вось так, некалькі варыянтаў. І гэта правільныя адказы. Дзякуй, прыметнік. Павольны. Пятро і Марыя. Павольны рух. Гэта правільны адказ. Цудоўна. Панурае. Марыя і Пятро. Надвор'е. Хутчэй за ўсё, будзе пануры. Гэта правільны адказ. Панурае, надвор'е, неба. Наступны прыметнік. Шырокая. Дзяўчаты першыя. Алена і Наталя. Широкая рака. Гэта правільны адказ. Апладысменты вам. Шырокая дарога, шырокая тканіна, шырокая сугенка. І усмешка, што вельмі важна. І апошні прыметнік. Пякучы. Малайцы, дзяўчаты, малайцы. Алена, Наталя, калі ласка. Пякучы смак. Гэта правільны адказ, малайчына. Я прапаную вам прыслоўі. Вы падбіраеце да іх дзеясловы. Трошкі. Калі ласка, Пятро, Марыя. Трошкі сальца. Пятро! Не пад'еўшы прыйшлі, дык пра Не яду пад'еўшы іду. прыйшлі, у тым уся справа. Трошкі паспрабаваць, пакаштаваць. Будьце уважлівы. Наступнае слова змалку. Пятро, Марыя. Змалку жылі разам. Ну, жылі, да. Гэта правільны адказ. Змалку называць, прывучаць, гартаваць, змалку жыць. Прыслоўе ушчыльную. Малайцы, дзяўчаты, Алена і Наталя. У шчыльную стаім. Наталя і Алена у шчыльную стаяць. І гэта правільны адказ. Вядома, падтрымаем. Знячэўку. Пятро, Марыя. З'явіўся. Як? Знячэўку з'явіўся, ось так. Знячэўку з'явіўся, згодна. Гэта правільны адказ. Знячэўку можна застаць, прыйсці, сказаць, з'явіцца. Дзякуй вам вялікі. Выдатна. Каманды хутка справіліся з першым заданнем. На гэты момант лік у гульні 80-30. Ну а мы рухаемся далей. Першы этап пройдзены паспяхова. Ну а цяпер мы паглядзім, як сяброўская падтрымка працуе на адлегласці. У гэтым гульнявым эпізодзе ўдзельнічаюць два сапернікі, якія прадстаўляюць розныя пары. Але спачатку пазнаёмімся з умовамі конкурсу. Сапернікі тлумачаць сэнс хітрых беларускіх слоў, выбіраюць з 4 варыянтаў адзін правільны. Адказвае гулец, які першым падасць сігнал. За кожны правільны адказ 10 балаў. Умовы зразумелыя. І цяпер я пытаюся, скажыце, хто ад вас пойдзе першым, Пятро або Марыя? Ну, на поле бою мужчын адразу спраўляюць. Так, вы ад вас, Алена, Наталя, хто пойдзе? Пятро і Алена, калі ласка. Шаноўныя ўдзельнікі, Пятро і Алена, вам першым пачынаць гэты конкурс. Бравэрка, што гэта? Прылада пчалавода, вопратка, лямпа або мэбля?
Першай была Алена. Бравэрка – гэта вопратка. І гэта правільны адказ. Верхняя мужчынская вопратка звычайна з аўчыны. Паведзь, што гэта? Памяшканне, дымка, сетка, галлё. Пятро, калі ласка. Гэта памяшканне. Сапраўды, гэта памяшканне або пляцоўка пад страхой для дроў. Вельмі хутка тут усё праходзіць. Увага! Наступнае слово. Тынк. Што гэта? Лёгкая агароджа, бронемашына, раскацісты гук або будаўнічы раствор. Алена? Тынка – гэта лёгкая агароджа. Алена, бываюць памылкі, так. Та-дам! Пятро, я разумею, што вам вельмі хочацца даць адказ. Ну, дайце яго. Гэта будаўнічы раствор, хутчэй за ўсё. Гэта сапраўды так. Тынк – гэта раствор сумесі вяжучых рэчываў у будаўніцтве. У гэтым конкурсе падборы не прадугледжаны, але цяпер мы ведаем, што вы маеце рацыю. Вам апладысменты. І апошняе слово для вас. Гэта прыметнік. Гняды. Гэта які? Дарэчы, гняды – гэта пра каго? Коня, хутчэй Пра за ўсё. коня. Дык вось, гэта чорны, карычневы, белы або шэры. Алена? Гняды – гэта карычневы. Гэта правільны адказ, малайчына. З часоў Гіппакрата выдзялялі 4 асноўныя масці коней. Быў гняды, быў вараны, шэры і рыжы. Мы ўдзячны вам, шаноўная Алена і Пятро. Праходзьце, калі ласка, дзяўчаты, запрашаю. Дзяўчаты, першае слово для вас. Сажалка – гэта прылада для печы, турма, запальнічка або вадаём. Калі ласка, Наталья. Прылада для печы. Наталья, гэта не прылада для печы. Сажалка – гэта вадаём. Невялікі штучны вадаём. Наступнае слово для вас – вітка. Што гэта? Вялікі вянок, скручаны дубец, птушынае гняздо або цёплая шапка. Урэшце націснула на званочак Марыя. Калі ласка. Гэта цёплая шапка. Ага. І зноў памылачка. Вітка – гэта скручаны дубец. Звычайна лазовы, якім прымацоўваюць што-небудзь. Наступнае слово спрабуем. Атава. Што гэта? Трава, нападзенне, Так, Марыя націснула. Гэта трава. Упэўнена сказала Марыя, дзякуй. Трава, што вырасла ў той жа год на месцы скошанай, называецца атава. Ёсць нават беларуская прыказка. Проста атаву скасіць, ды не проста у хлеў скласці. Наступнае слово. І апошняе слово для вас. Ашчадлівы – гэта які? Кароткі, пяшчотны, цудадзейны або эканомны. Першая была Наталья, калі ласка. Ашчадлівы – гэта эканомны, як банк. Гэта правільны адказ. Эканомны, беражлівы. Звычайна ашчадлівым можа быць гаспадар. У ашчадлівага гаспадара ніводная зярнятка не прападае. Дзякуй вам, дзяўчаты. Вы цудоўна гулялі. Праходзьце, калі ласка. Шаноўныя ўдзельнікі, ну а зараз паслухаем, што пра нашу гульню думае наш эксперт Святаслаў Крупенька. Шановныя гульцы, усё пакуль ідзе добра, але ўсё яшчэ галоўнае наперадзе. Трапна дастасавалі да прапанаваных слоў свае горкі, боль, пякучы смак, а вось сальца трошкі, на жаль, не падышло, хаця гэта вельмі і смачна. З хітрымі словамі было трохі, мо і цяжэй, дык на тое ж яны і хітрыя словы. Цяпер ведаеце, што сажалка – гэта вадаём, а не прылада для печы. Хаця можна было падумаць і так, бо там сажа, а значыць сажалка. Ну што ж, хадзімце далей, пачувайцеся смялей. На рахунку Алены і Наталлі 60 балаў, а Пятро і Марыя ў лідарах, у іх 100 балаў.
Мы пераходзім да наступнага, трэцяга этапу. Трапныя народныя выразы яскравыя і вобразныя. Узбагаціць імі сучаснае маўленне дапаможа наступны конкурс. Увага, яго умовы. Каманды вызначаюць правільнае тлумачэнне фразеалагічных выразаў. Адказваюць па чарзе. Кошт правільнага адказу 10 балаў за адзін фразеалагізм. Шановныя, зараз на экране з'явяцца два графічныя пакункі. У кожным з іх 4 фразеалагізмы, 4 іх значэнні, якія трэба будзе супаставіць. Складанасць у тым, што, па-першае, выразы будуць з'яўляцца не ўсе разам, а па адным. І другое, толькі напрыканцы конкурсу вы даведаецеся, ці правільна вы супаставілі выразы і іх значэнне. Дарэчы, адно і тое ж тлумачэнне можна выкарыстаць некалькі разоў, але ў такім выпадку балы за правільны адказ паменшацца. Іх будзе не 10, а толькі 5. На гэты момант у Алены і Наталлі крыху меней балаў. Дзяўчаты, які канверт выбіраеце? Першы ці другі? Мы вам на выбар даём. Другі. Другі канверт. Калі ласка, вы бачыце тлумачэнне. Невыразна гаварыць, гаварыць абы што, захоўваць у тайне, страціць здольнасць гаварыць. Звяртаем увагу на першы фразеалагізм. Калі ласка. Трымаць язык на прывязі. Этот набор захоўваць у тайне, трымаць на прывязі. Захоўваць у тайне. Да. Захоўваць у тайне. Трымаць язык на прывязі, мы лічым, што гэта захоўваць у тайне. Так, дзяўчаты выбралі варыянт. Добра. Мы пакуль не ведаем, правільна гэта ці не. Язык да зубоў прымёрз. Калі ласка. Чацвёртае. Чацвёртае, так же? Так. Язык да зубоў прымёрз, гэта страціць здольнасць гаварыць. Так, дзяўчаты, адказ прыняты. Дзякуй. Трэці фразеалагізм, калі ласка. Язык заплятаецца. Язык заплетаецца, гэта невыразна гаварыць. Добра, мы запомнілі і апошні фразеалагізм. Языком званіць. Языком званіць, гэта гаварыць абы што. Гаварыць абы што, языком званіць. Усе фразеалагізмы і ўсе тлумачэнні супастаўлены. Дзяўчаты, усе 4 варыянты правільныя. Вам апладысменты. Калі такое здараецца, усе 4 варыянты правільна супастаўлены, то каманда мае права на атрыманне бонуса. Колькі хочаце балаў у падарунак? А колькі можна? А колькі можна? Максімальна можна 40. Ёсць яшчэ 30 і 20. Чырвоненькую. Чырвоненькую, ружовенькую. 40 балаў вам! Як і хацелі! Дзяўчаты, ну давайце упэўнімся, што ў астатніх скрыначках не было болей. Не 50, не 60. Давайте глянем. 30 і 20. Правільны выбар зрабілі. Канверт вам з нумарам 1, Пятро і Марыя. Незвычайная, абы куды, нечакана і аднолькавыя. Першы фразеалагізм. Абое рабое. Калі ласка, вырашайце. Я крыху прысяду, каб абое былі рабое, то бок аднолькавыя. Вельмі добра. У белы свет. Можна я гісторыю невялічкую распавяду? Мяне маці, калі адпраўляла вучыцца, я сам з Лечыцкага района, у нас бліжэй за ўсё Мазыр, педагагічны універсітэт, вучыцца настаўніка мовы літаратуры. Я, ведаючы, што Гомель большы за Мазыр, і тут неяк, цікавей мне было, як вясковаму хлопцу, і паехаў я паступаць у Гомель, не сказаўшы маці нічога, здаў тут іспыты, ўсё вярнуўся, зноў маўчанка, і тут прыходзіць ліст з універсітэту, маці раскрывае, чытае, я ўжо прыходжу з працы, не ведаўшы нічога, а яна сидит и говорит, ну что теперь, у белый свет пойдешь? То есть да яе было это вельмі далёка, а дакладней абы куды. Таму наш адказ. Абы куды. Мы запомнили ваш варыянт, дзякуй. Наступны фразеалагізм. Цуд у рэшаце. А што ж гэта такое? Ну, это як этого... Як-то чудо ў пер'ях.
Альбо цуд. Таму цуд і ў рэшаце, і ў пер'ях гэта будзе... Незвычайнае. Незвычайная, так, прынялі ваш варыянт. І апошні фразеалагізм. Як снег на галаву. Ну, асабліва, калі сярод лета, то это дакладна будзе нечакана. Гэта нечакана. Дзякуй вам. І як лічыце, ці правільна вы адказалі? 100%. 100%. Значыць, нам скрыначкі ўжо рыхтаваць. Так, Конечно. Калі Марыя так усміхаецца, так... Ну, давайте паглядзім. Зараз узнаем. Сапраўды, шаноўныя, усе варыянты супалі, і вы таксама маеце права на выбар з 3 скрыначак. Калі ласка, дамаўляйцеся. Няхай будзе зялёны. Зялёную паглядзім, што ў ёй. Пляскайце ў далоні, 20 балаў. Паглядзім, дзе хаваліся 40 і 30. Вось так, засталіся 40 балаў у ружовай. Трэба было браць яе. Шаноўныя, лік на гэтую хвіліну 160 на 140. Разумець адзін аднаго моўчкі – гэта талент, а з паўслова – гэта старанне плюс інтуіцыя. Паглядзім, як яны спрацуюць у 4-м туры нашай віктарыны. Паслухаем умовы конкурсу. Гулец апісвае прадмет па-беларуску, не называючы яго, каб партнёр здагадаўся. На тлумачэнне кожнага малюнка не больш як 10 секунд. Каманды гуляюць па чарзе. Кошт правільнага адказу – 20 балаў. Бачыце, шаноўныя, у гэтым конкурсе можна падзарабіць добра. Ужо не 10 балаў, а 20. Ну, каб для нашых дзяўчат Алены і Наталі гэты бой не стаў сапраўдным выпрабаваннем. Першымі я запрашаю да гэтай стойкі Пятра і Марыю. Удзельнікі тэлевіктарыны сваімі словамі адзначаюць, што гэты конкурс самы складаны, але і самы вясёлы. Жартаваць дазваляецца, калі паспееце, бо на кожны слайд вам адведзена толькі 10 секунд. Першы слайд. То есть шугаю, ломаю все этого. Шумить. Ветер. Холодный, да. Вельмі хутка, вельмі хутка. Калі ласка, наступны слайд. Город-герой, где знаходится крепость. Брест. Усё лёгка, малайцы, цудоўна. Наступны слайд. Ну, калі один, гэта человек, а калі шмат... Люди. Так. Гэта правільны адказ. Наступны слайд. Ночи, на месяц, калі поўня лес і... Волк. Ён. Увага, наступны слайд. Свята, калі все венки пускаюць, Купалі. вогнішча паляць. Да, і цалуюцца. І апошні слайд для вас. Месяц, калі холодно, калі каляды, калі... Студень. Да. Беспамылкова. Выключнае паразуменне. Праходзьце, калі ласка. Алена, Наталья, запрашаем. Наталья, вам давядзецца тлумачыць тое, што вы бачыце на экране сваімі словамі, беларускімі. А Алена мусіць здагадацца, пра што вы гаворыце. Першы слайд. Калі ў небе і пэўная колькасць зорак у адно з'яднана. Гэта бываюць па месяцах. Сузор'е. Так, сузор'е. Гэта сапраўды сузор'я. Увага, наступны слайд. Перавядзіце дух, Наталья. Такі спеў ёсць. Гэта раней насілі на нагах і плялі. Эх, Валенки. не, плялі. Менавіта плялі, гэта на лета. Гэта не на ўзімку. Лапти. Гэта сапраўды лапці. Наступны слайд. Ён у вадзе ходзіць. Гэта вялізная такая
рыбина. И час от часу мелкую рыбешку есть. Сом, Инши. щупак. Так. Вам аплодисменты, Алена. Ну что ж, наступны слайд. Бывае вялікі, бывае народны, але там заўсёды паказваюць п'есы. Што гэта? Театр. Беспамылкова. Дарэчы, мінскі тэатр оперы і балета. Наступны слайд. Калі двое закахаліся адзін аднаго і гуляюць разам, што? Вяселле. Гэта правільны адказ. Цудоўна. І яшчэ адзін слайд. Петьку хлебом не кармі, дай яму што? Калі мяса няма, то і ета добра. Сало. Дзякуй, дзяўчаты, праходзьце, калі ласка. На рахунку каманд 280 і 260 ачкоў. І мы пераходзім да наступнага этапу. Урыўкі з літаратурных твораў мы будзем слухаць у гэтым конкурсе, але спачатку пазнаёмімся з яго умовамі. Каманды прыгадваюць аўтараў літаратурных твораў, гуляюць па чарзе, а колькасць балаў за правільны адказ ад 40 да 10 залежыць ад колькасці спроб. На гэты момант крыху меней балаў у Алены і Наталі. І таму гэтыя вершаваныя радкі менавіта для іх. Лілею млявы плёс люляе, з-пад злежаных аблок здалёк ляціць віхлясты і бялявы, пялёстак лёгкі матылёк. Шаноўныя Алена і Наталя, трэба падумаць і адказаць, хто ж з'яўляецца аўтарам гэтых радкоў. Перад вамі партрэты Аркадзя Куляшова, Рыгора Барадуліна, Ніла Гілевіча і Якуба Коласа. Ці это Барадулін, ці Гілевіч. Хто ты? Ну, больш схіляюся к таму, што гэта, напэўна, Рыгор Барадулін. Ну, мы вырашылі, няхай будзе Барадулін. Гэта правільны адказ, дзяўчаты, віншуем, 40 балаў вашы. Сапраўды так, гэта верш «Матылёк», аўтар Рыгор Барадулін. Пятро, Марыя, ці ўсе вершы беларускія вы ведаеце на памяць? Мы более песни. Ну, тым не менш, радкі вам. Вы шуміце, шуміце надо мною, бярозы, калышыце, люляйце свой напеў векавы, а я лягу-прылягу край гасцінца старога на духмяным пракосе недаспелай травы. Я не патрабую назву твора, я прашу назваць аўтара праз некаторы час. Спевать одразу хочется. А я лягу, прилягу. Не? Я вышла. Мне і здаецца, вось мне Марыя. Марыя падказвае, што гэта Анатоль Вярцінскі, Ботя. Так, 40 балаў у скарбонку не паклалі. Падспяваеш. Можаце набыць 30. Спрабуем яшчэ. Засталіся Аркадзь Куляшоў, Ніл Гілевіч і Якуб Колас. Дакладна гэта не Якуб Колас. Згодна? Так. Тады Ніл, можа, Ніл Гілевіч. Давайте, калі Марыя кажа Аркадзь Куляшоў, то давайте Ніл Гілевіч. Ну, давайте так, паспрабуем ваш адказ. Ніл Гілевіч. Так. Ніл Гілевіч. Гэта правільны варыянт. 30 балаў вашы. Дзякуй вам, Марыя, за падказку. Дзяўчаты, а вы ад самага пачатку ведалі і верш, і аўтара, так? Як называецца верш, Алена? Так і называецца, по-моему. Вы шуміце надо мною, бярозы. Ніл Гілевіч, вядома, дзякуй. Ну, а цяпер другое ваше заданне. Ты яшчэ толькі намёк на чалавека, калі ва ўсім спадзяешся на маці. Ты яшчэ чвэрць чалавека, калі ва ўсім спадзяешся на дружбу. Ты толькі паў чалавека, калі ва ўсім спадзяешся на любоў. І толькі тады становішся чалавекам, калі ўсе могуць спадзявацца на цябе. Якія добрыя радкі. Верлібр, дарэчы, хто з'яўляецца аўтарам гэтага верша? Янка Купала, Максім Богданович,
Максим Танк або Аркадь Куляшоў? Ну, я думаю, что это, хутчэй всего, Максим Танк. Гэта правільны адказ. Цудоўныя веды, цудоўная інтуіцыя. Вам апладысменты, Алена. 40 баллов. Пятро, Марыя, заданне вам. Я хотел бы споткаться с вами на улице у тихую синюю ночь и сказать: бачыце гэтыя буйныя зоркі, ясныя зоркі Геркулеса, да их ляціць наше солнце и несется за солнцем земля. Кто мы такие? Только подорожные, попутники сярод нябёс. На што ж на зямлі сваркі і звадкі, боль і горыч, калі ўсе мы разам ляцім да зор. Шановныя, вось такія цудоўныя радкі. Па-першае, калі пра зоры, першае адчуванне ідзе ў нас пра Богдановича. Марыя, адкажы. Максим Богданович. Максим Богданович. Гэта правільны адказ, віншуем. Я чуў, што гэта Богданович, хоць і дакладна не ведаў. Верш «Я хацеў бы спаткацца з вами на вуліцы». Дзякуй вялікі. На рахунку Пятра і Марыі 350 балаў, 340 у дзяўчат Алены і Наталлі. Вось наступіў фінальны этап гульні. У ім вам спатрэбяцца рашучасць, рэакцыя і вытрымка адначасова. Перад вамі зараз з'явіцца крыжаванка, якую вы мусіце запоўніць адказамі. Кароткая заўвага. Дыграфы «дж» і «дз» займаюць 2 клетачкі. Увага, умовы. Удзельнікі разгадваюць крыжаванку па пытаннях. Падае сігнал каманда, у якой гатова версія. За кожны правільны адказ 10 балаў. Увага! Першае пытанне. Імя дзеяча беларускай культуры, філосафа, асветніка буднага. Пятро і Марыя, ваш адказ. Марыя на вуха мне шаптула, што гэта Сымон Будны. Гэта сапраўды Сымон, прозвішча будны, імя Сымон. Так. Па-руску вообще, а па-беларуску? І зноў Марыя і Пятро. І ўвогуле мы размаўляем па-беларуску. Сваімі словамі, гэта правільны адказ. Адкуль родам Рабінзоны Янкі Маўра? Мясціну назовіце, Алена і Наталля. Калі ласка. Полесье. Гэта сапраўды Палессе, палескія Рабінзоны, Янка Маўр. Адгадайце загадку. Чырвонае цельца, каменнае сэрца, віннае на смак, азавецца. Яна націснулі Алена і Наталля. Дзяўчаты, 3, Нет, 2, я не ведаю. 1. Не даюць адказу. Пятро, Марыя, хутка. Гэта вішні. 5 балаў, Пятро і Марыя. Апладысменты. З чым падаюць беларускія дранікі? Марыя і Пятро. Яна проста галоўная пад ранікам, але не есть ніколі. Сметаны. Зразумелі. І гэта правільны адказ. Малайцы. Прадмет народнай культуры. Вузкі кавалак тканіны з арнаментам. Марыя і Пятро. Рушник. Гэта сапраўды рушнік, і дзяўчаты ведалі, але першымі аказаліся Пятро і Марыя. Другая частка задання, калі ласка. Па-дзіцячы, учора, абапал. Часціну мовы назовіце. Наталля і Алена, калі ласка. Присловие. Гэта правільны адказ, вы малайчынкі. Адгадайце загадку. Бягу асфальтам і заўжды трымаюся за правады. Пятро, Марыя. Ну, ціснула дык адказ. Троллейбус.
Гэта правільны адказ. Сапраўды тралейбус. Яна городская, а у нас увез троллейбусы не У ходили. Сіманічах не Не, было я першы час, тралейбуса. калі прыехаў, я ўсе тралейбусы ў Гомелі чамусьці трамваямі называў. А на транспорт мне без розніцы была адзінка будзе стаяць ці на тралейбусе, ці на аўтобусе. Я садзіўся, ехаў часам Не в іншы туды. край. Зразумела. Калі ласка, падбярыце антонім да слова сябар. Ізноў Пятро і Марыя. Ворог. Ты прям ворог. Гэта правільны адказ. Малайчынкі. Па-руску партной, а па-беларуску? Алена і Наталля. Кравец. Беспамылкова. Малайцы, цудоўныя веды. Зімовы перадкалядны пост гэта Пятро і Марыя. Ну, воўкі калі выюць, калі у Піліпаўку, канешне. У Піліпаўку выюць воўкі, гэта правільны адказ. Апошняе пытанне. Не прыбірайце руку з кнопкі, Наталя і Алена. Урачыстая песня, сімвал дзяржавы гэта? Калі ласка, Наталя і Алена. Гімн. Гэта правільны адказ, вы цудоўныя. Ну што, шаноўныя гульцы, праляцеў час, праляцела наша гульня, а мы засталіся ў добрым настроі, з пачуццём годнасці за сябе і за свае веды. А каманды былі сёння такія розныя, але цудоўныя. І як мне быць з тымі жменькамі, пра якія я казаў на пачатку гульні? Дык вось, як людзі кажуць, дзе Пятро і Тамаш, там цэлы кірмаш. А ў нас у камандзе Марыя і Пятро, дык яны сагравалі нам нутро. І за гэта я хачу дэклараваць ім з адной кішэнькі 15 сваіх балаў. А Наталля і Алена – гэта памяркоўнасць, трываласць, веды, грунтоўнасць. І гэта для мяне таксама не засталося незаўважаным. Ім таксама з другой кішэнькі дэкларую яшчэ 15 балаў. Віншую вас! Телегульня сваімі словамі завяршаецца. І сёння першымі сталі Пятро і Марыя. У іх 440 балаў. Алена і Наталля, вы цудоўныя, вы разумніцы, вы цудоўна гулялі. 395 балаў вашай скарбонцы. Усе удзельнікі сённяшняй віктарыны атрымліваюць у падарунак слоўнікі з улікам новых правіл беларускай арфаграфіі і пунктуацыі. Няхай для вас не стане адкрыццём, што атава – гэта трава другога ўкосу, вітка – скручаны дубец, а ашчадлівы – гэта значыць эканомны, беражлівы. Толькі так і не інакш. Гаварыце і пішыце без памылак сваімі словамі. З вами была Алена Траценко. До наступнай сустрэчы. Было прыемна. Я просто быў упэўнены, што за Марыяй я як за каменнай сцяной, то бок галава-то галавой, а шыя як это паварочваецца, это шмат залежыць. Таму вам тут вялікі дзякуй. Я ж думаю, мы і гуляць будзем не толькі ў студыі, але па жыцці. Дзякуй вялікі, Алена. Руку нават не пацісну, а прыжму. Вельмі моцна, дзякуй. Наталька, ты асобны. Дзякуй. Так, цалую же іх, цалую. Дзякуй, дзякуй. А то скажаш, што я нешта не тое. Гэта Алені, што яна хвалявалася. Табе, Валерына, асобна. Дякую.